Кніга лічбаў, раздзел 28. Сказаў далей Господ Маісею: «Загадай сынам Ізраіля і скажы ім: хай у свой час складаюць ахвяру мне, і хлеб мой, ахвяру целаспалення дзеля найпрыемнейшага паху. Гэта агнявая ахвяра, якую вы павінны скласці. 2 гадавых ягнят без плям штодзён, у вечную ахвяру целаспалення. 1 ягня складзіце раніцай, а другое ўвечары. І як ахвяру з ежы дайце 10-ую частку ефы пшанічнай мукі, запраўленай 4-й часткай гіна найчысцейшага алею. Гэта целаспаленне нязменнае, якое склалі вы на гары Сінай, дзеля найпрыемнейшага паху, як агнявую ахвяру Господу. І ахвяруйце віно, 4-ю частку гіна на кожнае ягня. У свяцілішча учыняйце ўзліванне п'янлівага пітва Господу. І такім жа чынам другое ягня ахвяруйце ўвечары адпаведна парадку ранішняга ахвяравання. Гэта ахвяра агнявая, дзеля найпрыемнейшага паху Господу. У дзень жа суботы ахвяруйце 2 аднагадовых ягнят без плям і 2/10 ефы пшанічнай мукі, запраўленай алеем, і ўзліванне да яе. Гэта суботняя ахвяра целаспалення на кожную суботу, апрача пастаяннай ахвяры целаспалення і ўзлівання да яе. У кожны першы дзень месяца ускладвайце Господу ахвяру целаспалення: 2 быкоў са статка, 1 барана і 7 аднагадовых ягнят без плям. І ў ахвяру з ежы на кожнага быка дайце 3/10 ефы пшанічнай мукі, запраўленай алеем, і на кожнага барана 2/10 ефы мукі, запраўленай алеем. І на кожнае ягня ў ахвяру з ежы дайце 10-ю частку ефы пшанічнай мукі, запраўленай алеем. Усё гэта як целаспаленне дзеля найпрыемнейшага паху Господу. А ўзліванні да іх хай будуць такія: палова гіна віна на кожнага бычка, 1/3 гіна на барана і 1/4 гіна на ягня. Гэта целаспаленне хай будзе ў кожны першы дзень месяца, ва ўсе месяцы года. Таксама казёл хай будзе складзены Господу ў ахвяру за грэх, апрача пастаяннай ахвяры целаспалення з яе ўзліваннямі. А ў першы месяц 14-го дня месяца хай будзе Пасха Господава. А ў 15-й дзень таго месяца хай будзе свята. 7 дзён будзеце есці толькі праснакі. А ў першы дзень будзе святы сход, нельга у той дзень працаваць. І ускладайце ахвяру агнявую, целаспаленне Господу: 2 бычкі са статка, 1 барана і 7 аднагадовых ягнят без плям. Да іх ахвяру з ежы, з пшанічнай мукі, запраўленай алеем, 3/10 ефы на кожнага бычка, 2/10 на 1 барана і 1/10 на кожнага з 7 ягнят. І 1 казла ў ахвяру за грэх для ачышчэння вашага. Апрача ранішняга целаспалення, якое учыняць вы павінны заўсёды, такія ахвяры ускладайце штодзён 7 дзён, як целаспаленне, як найпрыемнейшы пах Господу, апрача штодзённай ахвяры целаспалення і ахвяру з ежы павінны быць складаныя гэтыя ахвяры. Дзень 7 хай будзе для вас святым сходам. Ніякай працы ў той дзень не выконвайце. У дзень пяршыняў, калі складаеце Господу ахвяру з новага збожжа у свята тыдняў, таксама збярыце святы сход і ніякай работы не рабіце ў той дзень. І складзіце тады целаспалення на найпрыемнейшы пах Господу: быка, 2 бараноў са статка і 7 аднагадовых ягнят без плям. І ў ахвяру з ежы да іх пшанічную муку, запраўленую алеем, 3/10 ефы на 1 быка, 2/10 на барана і па 1/10 на кожнае з 7 ягнят, а таксама казла ў ахвяру за грэх для ачышчэння вашага. Апрача штодзённай ахвяры целаспалення і ахвяры з ежы да яе,
Ахвяруйце ўсё безаганнае разам з узліваннямі.